Прысвячаецца Міжнароднаму дню роднай мовы. Мой сябра, слухай уважліва давай. З табой мяркуем пытанне вельмі важнае. Хто ты ёсць, хто я ёсць, хто мы ёсць. Для чаго пішу тэкст для цябе, хоць гэты я. Я той, хто б'е рыфмай беларускай твар. Я той, хто хутка стварае словам пажар. Я забіваю несрэбнымі мускуламі. Мяне часта пытаюць, чаму чытаю па-беларуску. Шчыра кажучы, пытанне вельмі дзіўнае. А я скажу адразу для разумных і наіўных. Я беларус, і мая мова беларуская. Вось так чорным па белым літарамі тлустымі. Мой стыль арыгінал, мая мова ключ да сэрца. Я той змагар, які за перамогі б'ецца. Маю што сказаць, бачу перад сабой мэту. Прыйшла пара прачнуцца, ёсць на тое ўсе прыкметы. Беларусы, я вас заклінаю, братцы, не губляйце, мовы роднай не губляйце. Мы жывем, пакуль наша мова льецца, але зараз наша слова ў небяспецы. Мы абаронім тое, што нам дадзена Богам. Нас вельмі шмат, эй, не існуе парогаў. Мы жывем, пакуль наша мова льецца, але зараз наша слова ў небяспецы. Мне Купала казаў, што бы з намі не сталася, дзе бы мы ні былі, каб заўсёды ядналіся, беражыце тое, што матулей дадзена прадзедам, каб сваё ніколі, ніколі не было прададзена. Святыя радкі ў грудзях маіх магутны выбух, выйдзі на паветра цяпер глубокі ўдых-выдых. Твая воля нам дазволіць шукаць выйсце. Выйдзі з цемры, сябра, на святло хутчэй выйдзі. Тут каштоўнасць, для якой, на жаль, няма месца. А шмат і не трэба куточак толькі сэрца, толькі адчуць, што даражэй за ўсё на свеце, каб валодалі беларушчынай дзеці, каб мы марылі, марылі, жылі, здзяйснялі мары, каб мы бачылі усмешкі на кожным твары, трэба пачаць. А пачынаць трэба з сябе, не з іх, не з яго, не з яе, а з цябе. Беларусы, я вас заклікаю, братцы, не губляйце мовы роднай, не губляйце. Мы жывем, пакуль наша мова льецца, але зараз наша слова ў небяспецы. Мы абаронім тое, што нам дадзена Богам. Нас вельмі шмат, гей, не існуе парогаў. Мы жывем, пакуль наша мова.